Баря-баря-баря. Стрим, здається, пайшов. Так, пайшов, бачу. Бляха, гульня загрузилася імгненна. Вось я націсну, і яна такая бждынк. Вось тут ты скончыў. Вітанкі, вітанкі. Аніякага меню, аніякага там, як справы, як прайшоў дзень. Адразу бух, і мы на тым месцы, на якім учора скончылі. Я нагадаю, на чым мы учора скончылі. Наш департамент смерці, Department of Death, абвінаваціў нас у тым, што мы сапраўды зрабілі. І ў выніку нас выратавалі мясцовыя рэвалюцыянеры, адзін з якіх літаральна Че Гевара, на імя Себастьян. Яму трэба нашыя зубы. Вітанкі, вітанкі Дакамацу, вітанкі Альсевіч, бро. Ох, зараз працягнем. Як я зразумеў, мы тут трошкі не дапрайшлі вось менавіта гэтую лакацыю учора. Зараз будзем дапраходзіць. Дарэчы, гульня якога твара ад моцна трэцяга. Ну, то бок гэта тыповы point-and-click, калі ў нас фіксаваная камера, фіксаваная максімальна далёка ад нас. Каб было кінематаграфічна. Супер трэцяя асоба. Месцамі аж другая асоба, таму што мы нібыта назіраем за нашым героем, але ўсё ж такі кіруем ім. Ёсць чацвёртая, не ведаю. Другой не той, каб нават ёсць, а чацвёртая яшчэ менш, мабыць. Так, цяпер узгадваем, як кіраваць. А, нам тут трэба ж... Не, нам тут не трэба шыць, окей. Так. Нагадаю, на чым мы учора скончылі. Нам трэба... Нас не хочуць адпускаць, таму што ім трэба маі зубы. А з зубамі што мы можам зрабіць? У нас ёсць капа, і у нас ёсць апарат, які выдае нейкую брыдкую гідоту, якая можа захоўваць форму. І зараз мы гэта выкарыстаем. А як гэта выкарыстаць на сябе? Я сабе трошкі праспойлерыў гэты момант. Давайте пакладзем гэта ў кішэню і павернемся да Евы, якая нібыта сакратарка, але насамрэч яна шпіёнка Сальвадора. Дарэчы, Альсевіч, бро, я бачу, ты учора запытваў наконт гульні Ціні Бані, а навошта ты наконт яе запытваў? Таму што я падумаў, потым пагугліў і ўзгадаў, адкуль я ведаю гэтую назву. Гэта ж расіянская гульня, якая дужа дрэнная, таму што насамрэч дужа папулярная на захадзе праз славянскую эстэтыку, якая падабаецца, якая экзатычная на захадзе. То бок гэта той прадукт, які ўдалы, які добра пайшоў на захад. То бок дрэнны для ўсіх нас. Так. Ева. Why won't you help me out? I need your teeth, remember? Ну так. Why won't you help me out? I need your teeth, remember? Дзе гэтая наша капа? This mouthpiece is full of Philodent. Ooh, what is that? Custard? Try it. No, thanks. I'm watching my figure. А як нам гэта выкарыстаць на сябе? А, во! Тут ёсць спецыяльная кнопка, каб выкарыстаць штосьці на сябе. Wow, that made a perfect impression of my teeth and quite a Вітанкі, Фэй.
Ох, тут складана патлумачыць, що адбываецца. Карацей, мы сярод рэвалюцыянераў. Тут ёсць Manny, this looks like a Salvador. perfect impression of your teeth. We can use Есть this as a Ева. mold to make a fake set of teeth and get into the computer system that way. Good work, soldier. І цяпер нас You адпусціць. are a friend of the revolution, Agent Calavera. And now, let me be of service to you. You must go to the town of Rubacava, my friend, if you want to find your lost soul. How do you know where she is? I don't, but everyone who wants to get to the ninth underworld must cross the Sea of Lament, and therefore must go to Rubacava to get passage on a ship. As long as you get there before she does, you'll find her. But it may be quite a wait. I'll wait as long as it takes. Manuel, are you in love with her? Love? Love is for the living, Sal. I'm only after her for one reason. She's my ticket out of here. Оба, і ми потрапили ў лес. Вітанкі рыгана вітаначкі. Всім вітанкі ад Нідзі. That was some Ну, tunnel. паглядзіце, I'm якая all тут the way to the edge of прыгажосць. the petrified forest. Так, трэба жэрці. Наконт жэрці я сёння супер падрыхтаваўся. У мяне запечаныя гарачыя бутэрброды, у мяне сёння трубачкі. Трубачкі з смакам брауні. А яшчэ гарбатка і вада. Так, як цяпер не спаліцца ў такім строі? Ну так, Agent Calavera. Максімальна рэвалюцыён, але з іншага боку мы ўжо не ў горадзе. Побач анікога з Department of Dead няма, і адпаведна няма перад кім паліцца. А зялёныя будуць гарачыя бутыркі зялёныя. Яны з фаршам, але з фаршам старым. Я туды бахнуў шмат цыбулі. Таму яны зялёныя. Усяночны стрым, ну, амаль што. Ну, прабач, Рыгана, у меня быў цяжкі тыдзень. Відавочна, не такі цяжкі, як у цябе, але... Але ўсё ж такі непрыемна. Мы бачым на заднім плане горад, з якога збеглі. Ah, El Maro, my hometown. May I never see it again. І мы вырашылі, што мы больш гэты горад не пабачым. Вось мы настолькі ў падарожжа вырушылі, цікава. Ну окей. Што тут яшчэ можна паглядзець? That Salvador really knows how to do this espionage thing with style. Сальвадор робіць рэчы са стылем. О! Глядзіце, каго мы знайшлі. Gladys, my friend, why are you crying? Manny? Oh, Manny, they fired me! Яго звольнілі. Me too, buddy. You don't understand, Manny. I was created just to do that job. It's the only thing that makes me happy. It's like they reached into my chest and pulled out my heart and threw it into the woods to... Gladys, what have you done? Oh, Gladys. Так, сэрца трэба паставіць на месца, я падазраю. А, і цяпер яго трэба спачатку забраць у павука кажаноў. Мне ў гэтым лесе падабаецца. Шаноўнае гаспадарства, тут ёсць павука кажаны. Мэні, дарэчы, жывы. Ён у асноўным спіць. This signpost seems to be pointing the way to Rubacava. It's too well anchored. Куды мы яшчэ можам пайсці? Мы можам пайсці сюды і можам пайсці да мыша кажаноў. О, мыша кажаноў, павука кажаноў.
Ну що, йдемо до павука кажанов? Трошки хорору. Во, ось ми одразу знайшли серце Oh no. у павутині. Ooh, ick. Shoot. Що тут можна помацать? Акром серця. Давайте упевнимося. Займаємося піксель-хантингом. Основная справа у гэткіх гульнях. Это выйсці, гэта сэрца. Ну, слухайце, толькі сэрца. These spiders have Glottis's heart in their web. Так бяром і бяжым. А, тут яшчэ нейкія рэшткі, бачце, ляжаць. Падазраю, і гэта нам усё спатрэбіцца. It's an ugly pile of bones, like me. Гэта гідныя белыя косткі, ну, як я. I guess I could always use a spare. О, що ми взяли? Нейкую костку взяли. Бяром. А гэта што? It's an ugly pile А, of это bones, так само like me. косткі. А, там мусить череп. It's an ugly pile of bones, like me. Ням-ням-ням. Можна помацаць не сэрца, а менавіта павуцінне, як я разумею. Павуку, на жаль, помацаць нельга. Я б насамрэч помацаў. Ooh, something has sucked the marrow out. Яна пустая. А що нам гэта дае? А калі мы рубанем павуцінне з дапамогай нашай касы? Шыкоўнай тэлескапічнай касы. Piece of cake. Ох, матка боска. Chihuahua. Ай, чиуауа. Окей. That's gonna work. Мы рубанули павуцінне, нібыта паспяхова, але адразу прыляцеў здаравенны памерам з нас павука-кажан і парэзаны аднавіў. Значыцца, гэтак проста яно не будзе. Окей. Што мы яшчэ можам зрабіць? У нас ёсць ось гэтая костка. А, у нас, дарэчы, не той, каб шмат чаго... А куды падзеліся шарыкі? Я выбачаюся, але ў нас у кішэні быў яшчэ каточак з шарыка скручаны і сабака з шарыка скручаны, і яшчэ карты. Дзесьці згубіліся гуляльныя карты. Я не зразумеў. Я згубіў, ну, капец. Рубануць кажана? Не, тут калі у гэтай гульні, калі адбываецца штосьці ў адказ на твае дзеянні, гэта не інтэрактыўна. То бок, памятаеце, як мы голубоў ганялі? Мы можам назіраць за адказам на нашыя дзеянні, але падчас гэтага адказу самі яшчэ штосьці рабіць не можам. У пінжаку засталіся, ну, мабыць, таму што мы зараз апранутыя як Agent Calavera. Окей, калі у нас гэткі невелічкі выбар, відавочна трэба будзе карыстацца тым, што ёсць. Вось ёсць у нас гэтая невядомая халера. I like to save bones for special occasions. Як мы яе можам выкарыстаць? Soup's on. Huh, they don't seem very interested in that bone I put in there. Ага. Костка захарасла. Яна, як Мэні раней адзначыў, пустая, таму лёгкая. Таму яна захарасла ў павуціне. There's already a bone in there. А. І што ў выніку?
there good. It's stuck in there good. Неяк з гэтага ўсяго вылучыць канкрэтна костку ці канкрэтна ці канкрэтна сэрца нельга. These spiders have Glottis's heart in their web and a bone, but that's my fault. Окей, давайте павернемся, магчыма, на папярэднія лакацыі можна штосьці яшчэ зрабіць. Таму што Мэні нам дакладна патрэбны. О, Мэні. Глотис. Мэні гэта мы. Wake up, buddy. Дрыхне. This signpost seems to be pointing the way to Rubacava. It's too well anchored. Занадта добра замацаваны. А, тут яшчэ, бачце, велічэзная даволі лакацыя. У нас ёсць аж 3 шляхі. Не халеры сабе. Ёсць наша тачыла, якую Глотис палепшыў, цяпер яна супер хуткая. It says bone wagon on the side. Мы ёй відавочна кіраваць не можам. Во. Окей, у гэткім выпадку ідзем за гадзіннікавай стрэлкай. Шо у нас тутака? I can't just leave Glottis laying there. He could be dying. А, сюды мы прайсці не можам. I can't just leave Glottis laying there. Окей, у нас ёсць шляхі, розныя шляхі, але мы ў іх пайсці не можам, таму што у нас зараз вось тут ёсць справа. Окей. I can't just leave Glottis laying there. He could be dying. Да божух, на якога храпака ён дае, нічога не чутна нават. Як заўжды, мы некаторы час б'емся галавой аб сцяну і потым глядзім падказку, таму што у гэтай гульні я б, вы глядзелі учорашні стрым, я б там захрас ужо на самым пачатку дужа надоўга. Косткі можна браць у велічэзнай колькасці. Давайте наберем их шмат. Просто на вселякі выпадак. These spiders have Glottis's heart in their web and a bone, but that's my fault. Давайте паспрабуем, дарэчы, я абсалютна ўпэўнены, што гэта не спрацуе, але давайте паспрабуем бахнуць па гэтаму з вогнетушыцеля. Ось як я і казаў, яно не гарыць, то бок зараз яно нам не трэба. Што мы яшчэ з гэтым можам зрабіць? It's stuck in there good. А калі мы рубанем зараз з улікам косткі, якая ўжо ў паўцінні, можа той велічэзны павукакажан успрыме гэтую костку як ахвяру ці што-небудзь гэткае. Ах, матка боская, што гэта было? Oh, poor spiders. No more demon heart to eat. У выніку павуцінь спрацавала як халера рагатка і запуліла сэрца куды?
А, во. Ну, будзем лічыць, што гэта было лагічна, і мы далі рады без падказкі, дарэчы. Піво, ну так. Still beating. Ставім на месца. Хова! Heart. Heart is good. Be good to heart. Don't tear out heart. Heart is good. Strong. Beating good heart. Is that my car? Mr. Lamont, I assure you the missing woman will be found. I will personally track her down myself. Just like you personally picked her up from the land of the living. That was my intention, but Agent Calavera somehow got to her first. We gave you the fastest car, Domino. We gave you all the best clients. You had all the advantages. So how was this Calavera able to sneak in there and eat your lunch? Oh, now, Hector, you can't get too mad at Domino. That wasn't his fault. Oh, I can, Don. You should know I can get too mad. But not at Domino. After all, he wasn't in charge of this operation. At least, not until now. Hector, no! І зараз мы глядзім, як працуе вось гэтая халера. For some reason I was expecting tulips. Well, maybe Mr. Calavera, eh, Domino? Why don't you personally go down to the basement and escort him up here? The sooner he's sprouted and we can get back to business, the better. Wanna go for a ride? I thought you'd never ask. Зараз мы пабачылі, як менавіта працуе вось гэты працэс, як гэта нам называць? Занасенніванне. О, у нас ёсць выбар, куды паехаць. І мы поедзем хутка. Яны не жартуюць. Так, ну нам на мінулым стріме нам Сальвадор шмат разоў распавёў, як менавіта яно працуе, як гэта боляча, нягледзячы на тое, што мы памерлі. Клумбізацыя. Во, няхай будзе клумбізацыя. Як гэта боляча, як гэта фатальна. І як гэта нашмат горш, чым звычайныя зусім нецікавыя кулі. Халера. Гэта лабірынт? Сур'ёзна? Ой, шаноўныя, мы тут вытрацім шмат часу. Вітанкі, Ралеф, вітаначкі. Давайте бахнем вось гэтак. Зноў адтуліна, ну. Я абсолютно сабе не уяўляю, што тут можа быць. Давайте. Hey, wait a second. Памятаеш гэты момант? А я не памятаю, таму што для мяне гэта сляпое першае праходжанне. Ну яно не надта сляпое, таму што ў нас под рукой падказкі на ўсялякі выпадак, таму што мясцовая халера загадкі гэта піпец нейкі. Але з некаторымі мы даём рады нават без падказак. Так. Ага, яны звязаныя нелінейна. То бок, заехаўшы сюда, мы потрапім сюды, заехаўшы сюды, мы сюды не потрапім, мы потрапім сюды. Гэта дрэнна. Ну так. Гэта дух старых квестаў, адбітых наглуха. Вось, напрыклад, тут. Я нават не ўпэўнены, што нам сюды трэба. Таму што мы проста пайшлі сюды, патрапілі сюды і пачалі катацца. Ага.
То бок, заехаўшы ў одно і тое ж месца некалькі разоў, трапляеш у розныя выйсці. Толькі зноўку, я не ўпэўнены, што нам гэта ўвогуле трэба, таму давайте паспрабуем пакуль што іншыя шляхі. Ох. Так, штосьці вось мы захраслі. Гэта знак, што трэба захавацца. Manny, this is a low-riding street rod, not a 4x4. We don't have the clearance for that kind of road. А сюды мы не праедзем, таму што там камяні. А мы не джип, не халеры. Ого! Ля, тут прышпільненька. А што гэта за месца такое? Híjole, mano. What sort of unholy Christmas tree farm is this, Gladys? Gladys? Manny, check out this wheelbarrow, will you? With a couple of ATV nubby tires on the back and a 2-stroke lawnmower engine, we could make one sweet go-kart. Ага, то мы будем зараз поляпшаць нашу тачылу. І Unholy Christmas Tree. Давайте паглядзім, што за яно. Потым будзем крутіць усялякія пераключалкі. Я падглядаю, так, але я падглядаю толькі калі сам у шанс захрасну. I'd climb it myself, but I don't want to take all the fun away from Gladys. Ну, карацей, тут нічога цікавага пакуль што. Мы можам пацягнуць за гэта і, здаецца, А гэта што? That would make a decent go-kart. Ці не. Карацей, мы прыбралі гэта з вось гэтых трубак, вазок гэты. Але я не ведаю, навошта пакуль што. Looks much better with his heart not ripped out. Ну так, з сэрцам ён нашмат What are they лепш. doing to that tree? Oh, city boy. You work all day in a 60-story skyscraper, but didn't you ever wonder what it was made of? The marrow of these trees, Manny. They suck it out. It's like cement. Is that why the town's called El Marro? Huh? Never thought of that. Ага, карацей, тут Maybe so. здабываецца нейкі матэрыял, з якога робяцца будынкі. І нам далі яшчэ одну ачылку. Божухна, тут актыўна даюць ачылкі менавіта за размовы. За мінулы стрым мы, дарэчы, здабылі 8 ачылак, і гэта не ўсе, таму што я адну прапусціў на пачатку. Окей, давайте рубанем рубільнік. Ooh, careful, Manny. With the harmonic balancer turned off, those pumps might shake that tree apart. Oh, but... Oh! If we shook the tree down, those pumps would dislodge, and I could make high-lift shocks out of them for the bone wagon. Hold on. I'm going to unbalance that wheel with some of these weights. That'll shake her down for sure. Карацей, мы і тут таксама штосьці ламаем. Мы зламалі да халеры ўсяго ў нашым Just дэпартаменце. give me a second to balance these doggies. І зараз ламаем мясцовую нафтавую вышку. That should do it. Ну, амаль што нафтавую. Эй, чипгірсы, вітаначкі. Still not enough. And maybe if I moved them around a little.
while you had that off, let me try moving those weights Дякую, around Рогане. some more. Я мені калавера. Okay, just give me a second. Ну, у to меня нават balance сигара these есть. doggies. Калавера. О, дячуль. That should Так, чи спрацює зараз? Still not enough. And maybe if I moved them around a little. Ну, давай ще раз поспробуємо. Hey, Тому що, while you здається, had that більш off, нічого let me ми try тут moving мацати those не weights можемо. around some more. Okay, just give me a second to balance these doggies. І як ви можете зауважити... А. О! Hey, Manny, what are you doing? Outside of the entertainment value, that didn't do what I had hoped. Пачакайце, і гэта нават не спрацавала. Нават гэткая туша не змагла вывесці з балансу. Якая стабільная халера. That was a dirty trick, Manny. Oh, it was an accident. I bumped the switch with my elbow. Oh, okay. Але нібыта штосьці змянілася. Так, давайте яшчэ паглядзім, можа, што яшчэ можна памацаць. Мы, не ведаю навошта, але можам цягаць гэты вазок. Навошта? Што гэта быў за гук? А, мы ўсё ж такі ціснем на гэтую халеру. А, глядзіце, 4 трубкі, яны вядуць да 4 ось гэтых синхронізатараў, і мы адну з трубак пераціскаем з дапамогай кола. Давайте вось гэтак пакінем і паспрабуем яшчэ раз. Hey, while you had that off, let me try moving those weights around some more. І зараз таксама з мэні запусцім. Вось цяпер гэтага мусіць хапіць, каб... Now, no monkey business this time, Calavera. Manny, you promise? Усё яшчэ стаіць. А, слухайце, можна ж падчас гэтага цягаць вазок. Вітанькі, Пербай. Трымайся, Глотіс. Мне здаецца, трэба заціснуць адразу дзве. І колам, і вось гэтымі трымалкамі.
Халера, не працуе. Што яшчэ можна зрабіць? Не падказвай. Нейкі гук. Праваруч. Леваруч. Штосьці адсюль ідзе. Тут ёсць толькі рубільнік. Мэні, ты там як? А што ў нас у кішэньках ёсць? У нас яшчэ ўсё, яшчэ нічога не гарыць. У нас да халеры костак. 4 штукі. А, слухайце, а можа рубануць гэтую лухту з дапамогай касы? Хутчэй за ўсё гэта не спрацуе, таму што яно не інтэрактыўнае. Яго можна толькі возам перакрываць. А калі рубануць рубільнік? I don't want to mess up my blade. Ага. Таксама не варыянт. Можа, трэба нейкі таймінг? Ну, нейкі таймінг тут спаймаць аж занадта складаны. Штось я сумняваюся, што нават у гэтай гульні яно будзе гэткім чынам зроблена. Да божухна, я ж не туды націскаў. Усё ж хочацца паспрабаваць адразу дзве пераціснуць. Але вось мы цяпер патрапілі роўна ў яе і нічога не змянілася. Усё ж перакрыта толькі адна трубка. Калі б мы кіравалі машынай, мы маглі падцягнуць машыну, але мы не можам. Не інтэрактыўная. Інтэрактыўная. Глоціс, ты там як? Чамусьці я глоціса піпец я хачу называць Мэні. Вось хачу і ўсё. Таму што гэта відавочна Мэні. Так, кожная трубка блокуе адзін насос. Але... Sure helps the handling, but did he have to make it so low to the ground? Але вывесці з ладу адзін не дапамагае пазбавіцца раўнавагі. Супер далёкую падказку. Давай! Таму што ўсё адно, калі мы захраснем занадта надоўга, мы паглядзім непасрэдную падказку. На таймінг, божухна, я спадзяваўся, што гэта не на таймінг. Я ўсім сэрцам спадзяваўся, што гэта не на таймінг. Окей, калі гэта на таймінг, трэба глядзець, якая трубка за які насос адказвае. Вось, напрыклад, гэтая. Яна вырубае вось гэты. Гэтая вырубае... Чусь, яна нічога не вырубіла. Ага, вось гэты. Што гэта за гук быў?
У нас щось отрималося. Manny, until now we scraped along Без the подказок зробив. Ізі, Now просто I'm ізі. like eagles. Like eagles on pogo sticks. Я нават не пачаў колупацца ў тым сэнсе, што я ўсё яшчэ не ведаю, як яно працуе. I was getting concerned that our transportation wasn't ostentatious enough. Get in, or are you afraid of heights? Просто выпадкова вырашылі заданне. Ну окей. Цяпер у нас ёсць моцная подвеска, можна каціць сюды. Вінк. І мы кудысьці прыехалі. Цішэй ты. Што у нас тут ёсць? Нават калі рашэнне ведаў, задзяваўся. Я выпадкова рашыў, мне падабаецца, калі гэткае здараецца. Адразу адчуваеш сябе піпец якім разумным, пры тым, што разумнасці 0. Просто 0. Так. У нас тут ёсць відавочныя дзверы. Магчыма, яшчэ што? О, яшчэ штосьці ёсць. There's a big old padlock on this outer gate. I couldn't take that off with my bare hands. Можна адкалупаць, але не голымі касцянымі рукамі. Набраў костак, называецца. I don't want to mess up my blade. Ну давайте паспрабуем просто прайсці. Магчыма, гэта спрацуе. О, спрацавала. Manny, what are you doing? Don't you know what's on the other side of that gate? Yeah, the way out of the forest. Demon beavers, Manny. They'll make you into a dam. Relax, Geppetto. I'm not made of wood. But Manny, they don't use wood. Ого! Вогнебобри! Вогнебобри! А, і вось цяпер нам спатрэбіцца вогнетушитель. Я зразумеў. That's not on fire. That's not on fire. Да бляха. Можна прайсці туды, а навошта? Давайте паспрабуем не адразу ў атаку ісці. Пройдзем сюды, таму што даюць магчымасць. Куды мы ідзем? Вось тут нейкае інтэрактыўнае месца, якое чамусьці не інтэрактыўнае. А чаму яно не інтэрактыўнае? That's not on fire. Да ты задзёўб. This river seems to be made of tar, but those beavers just seem to cut through it like water. Тар гэта што? Ну, відавочна, гэта штосьці не... штосьці, што не гарыць. О! Але гэта трошки спрацавала. Толькі не ведаю як. Бобры замест хароны. Ну, бобры піпец якія файныя. Ну, паглядзіце.
Бобры усім бобрам бобры. Що тут за інтерактивне місце? Магчыма, сюди можна пакласці костку. Ды не. Дёготь. Ага, дёготь. Жесть. Это у нас середньовечные те самые осадные практики. Гарячий дёготь и вогнебобры. I forgot my tar ladle. Я не за костками, так, я не за косткою скокнув. Але у працесі ми нічого зробити не могли. Капец, бобер. Слухайте, магчыма... Ну там их было 3. О, вітанки ауч патата. Стрик 20. Нормалёва. Гэта вогнебобры. На дамбе их было 3. Магчыма, мы ўсіх трох зараз закінем у гэтую самую у раку. Калі зараз прыйдзе яшчэ адзін, мы зафейліліся. Так, мы зафейліліся. Так, на дамбе их не паменшыла, відавочна. Бачце, ходзіць. Ну, и они там литерально купаются себе. О! Гэта халера працуе. Ох! Нічога сабе, я гэткага не чакаў. Дык а навошта? Прайсці далей мы не можам. Шамусці. А, можем. Дык бяжы. Чаму у нас нельга прайсці? Ось просто няма такой опцыі. Просто няма гэткай опцыі. Я трошки не зрозумел, що тут відбувається. Нам треба було на другий бок дамби. Мы пройшли. И что? Алло? Агент Калавера. Що далей? Ну то бок туди можна ісці, ми бачимо, там у далечыні ёсць далей шлях нейкі. А чаму мы не ідзем? Чаму мы ўсё яшчэ глядзім на вогнебаброў?
У нас ось ёсць праход, які нам нічога не даў. І ўсё. Трошки незразумела. Дзе там Раліф? Падказкі ёсць? Альбо мне глядзець у праходжанні. Ну таму што ўсё адчуванне нібыта здарылася штосьці незапланаванае, то бок. Тое, што мы не можам прайсці далей, гэта нешта зусім далёка ад логікі. Ну давайте глянем. Каменный лес. Мабыць, справа ў тым, што мы яшчэ не зрабілі ўсё тое, што мусілі зрабіць раней. Тут я бачу, там ёсць прышпілы з кіравальнай стрэлкай гэтай і з той палянкай, дзе шмат праходаў і карэння. Нам трэба гэтых баброў перамагчы і паехаць сёння пешшу, а на нашай тачанцы. То бок тое, што мы сюды прайшлі, гэта всё лухта, гэта не лічыцца за перамогу. Бабры занадта прыгожы, каб хутка з імі развітацца. Тут магу пагадзіцца. Ух! Нейкім чынам нас тэлепартавала сюды. Так. Come on, Gladys. Let's crash through this gate and drive right over those little monsters. No way, Manny. Oh, those flaming bone beavers are mean. They bite, they claw, and if one of them wrapped around my drive shaft, I'd be picking flaming hunks of fur out of my U-joint for months. I'm not going down there until you get rid of them. Окей. Карацей, Глоціс туди не хоче. Категорично. Нам трэба гэтая халера. Мы яе збілі, дзякуючы чаму мы яе цяпер можам забраць. Хоба. Not right now. I don't really want to do that. Я так разумею, нам трэба з дапамогай гэтай халеры штосьці тут рабіць. Я не ўчытваўся аж зусім у падказку, каб не было занадта нецікава праходзіць. Я вось кірунак агульны падглядзеў і давайце спрабаваць. Ага. Яно нам паказвае напрамак. Well, it's pointing somewhere. Так, яно можа і пойнціць, але ж ні халер не бачна, куды яно пойнціць. Ну, то бок я разумею, яны кудысьці сюды пойнціць.
І що? Well, it's pointing somewhere. Ось сюди. Ну, ось сюди. Давайте спробуємо на нашій тачанці туди заїхати. А хто тут храпить? А, это Глотис храпить. Хе-хе. Таких храпак, что аж чутно з сусідньої локації. Нормальово він спить. Нормально, що як я. Давайте ще раз поспробуємо. О, Глотис спить, и я пойду. Добраніч, Регана. Няхай тобі снится Глотис. Няхай он тобі співає пісні про смаколики. Well, it's pointing somewhere. А где мы? А, во мы. Ну я на ўсёй шапонці сюды. Ці магчыма не сюды, магчыма то сюды. Не, ну хутчэй за ўсё ж сюды. Ці ўвогуле сюды. Гэтая стрэлка нам не надта дапамагае. Але шосьці мне здаецца, што за гэтую лухту нам зараз дадуць ачыўку. Ведаеце, давайте мы поставім машыну каля гэтага знака, каб было лепш бачна накірунак, каб у нас было ад чаго штурхвацца. Цікавая ідэя. Зараз паспрабуем дакамацца. Да божухна. Да не трэба на яе ехаць. Вось тут стань, калі ласка. Ці будзе цяпер бачна? Не бачна. Давайте паспрабуем прайсці і зноўку падысці да яе. Все яшчэ сюды. А калі паставіць у іншае месца? Давайте ходзім сюды. А, слухайце, можа яе трэба з сабой таскаць?
Ось пройшли, ставим. О, тепер інший керунок. Яе треба з собою таскать. Не, я нарешті намацали, яе треба аж з собою таскать, і тоді все буде добре працювати. Жесть. Яшчэ і мені адразу паварочваць сюди, куди треба ісці. Ось тут не надто зрозуміло. Здається, сюди. Зноўку ў тое ж месца? Гэта мы спачатку пачынаем, таму што неслушна пайшлі? Ні халеры не зразумела, куды гэта. А куды ты пайшоў? Well, it's pointing somewhere. Здаецца, зноўку сюды. Просто ні халеры не бачна. І зноў сюды. Альбо сюды. Давайте стаять ось каля Мэні, каб було бачно наш... That's no way to treat the bone wagon. Not here. That's no way to treat the bone wagon. Натурально не Not дозволяють. here. That's no way to treat the bone wagon. Not here. That's no way to treat the bone wagon. То бок літаральна нельга, каб було бачна машину. Жость. Так. І знову сюди. Слухайте, а магчыма можна удакладняць напрамак, то бок вось мы зараз сюды падыдзем, станем між дзвюх праходаў, яшчэ раз уваткнем і паглядзім, куды нам пакажа напрамак. О. А куды гэта напрамак? Кудысьці сюды?
Давайте тут поспробуем. Да божухна. А куды яно показывае? Яно нібыта нават не на праходы показывае, а просто куды ісці. Ось зараз сюди кудысьці. Lotería. Шо, бляха? Шо, бляха? Я трошки не зрозумів, але нейкі чином ми далі ради. Ну окей. Danny, I'm scared of that sign. А мне здаецца, я разумею, що гэта за сайн. Вось гэта ключик, яким ми браму відкриємо. They'll tear you apart bone by bone and build with you a human throne. Their buck-toothed king will sit upon what once was Дякую, you, дякую. but now is gone. This key unlocks the gates of hell. Steady traveler, use it well. Берем. Can't pass up an old creepy key. І тепер у нас є ключ, каб відкрити браму до бобров. Тут яшчэ ёсць нейкі праход, глядзіце. А, вось так адразу до бобров вы прыйшлі. Не, нам насамрэч трэба не да бобров. Насамрэч нам трэба спачатку да павуканаў яшчэ здабыць костак. Да бобрамы. Бобра-брамы. Да бобрамы. Что-нибудь яшчэ можна памацаць? Тут быў ключик. Нам трэба назад. Ось там мы спусціліся. А. И поехали до бобров. Ну давайте откроем и уже потом будем заниматься непосредственно бобрами. With those monsters on the other side, I'm happy with this thing locked. А, у сенсі спочатку треба позбавитися бобров. Ох, матка боска. Нам треба косток здобыть. Look out! Во, вылезли нарешті. We can't fit down there. Не дури мне голову. Глоти. Да божухна, заблоковали машиной проход себе.
Нават калі далей нічого не атрымаецца, ўсё адно не марна. Мы зрабілі з даволі сумнага і механікі вельмі шчаслівага вадзіцеля. Ну так, We can't fit down there. гэта факт. Механік быў супер сумны, а цяпер ён супер шчаслівы. Out of the way! Во-во-во, сюды. Цяпер сюды. І яшчэ косткі. Бяром шмат на всялякі выпадак, таму што, як я зразумеў, там дуже непрыемная механіка. Вось як я спрабаваў рабіць, трэба у палёце бабра падстрэліць з вогнетушителя, і як гэта зрабіць, я сабе нават не ўяўляю. Таму хутчэй за ўсё мы вытрацім марным чынам некаторую частку костак. Ага, ён больш не хоча браць. Ну гэта ты дарма, Мэнни. Так. Да божухна. Трэба маць пад рукой shift, бо двойчы клацнуць не заўжды паспяваеш. Вось мы зноўку тутака. Ідзем сюды. Ідзем сюды. Ідзем сюды. І зараз што нам трэба рабіць? Нам трэба кінуць костку, пасля чаго хутка пераключыцца на вогнетушитель і падстрэліць у палёце бабра. Не, я ключ дастаў. А, можа быць, вось гэтая інтэрактыўная зона, гэта яно і ёсць. Вось сюды трэба цэліць. Гэта насамрэч не зямля, гэта тут будзе пралятаць гэты самы. Жосць, як нязручна. А яшчэ, здаецца, спыняецца час падчас таго, як мы калупаемся ў нашых гэтых самых. Не, не працуе. Нам не трэба цэліць. Мы проста яго запускаем і пачынаем варочаць. Колькі у нас засталося костак? 3. 3 не хопіць, дарэчы. Нам трэба 4. У, халера. Там 4 бабра, адпаведна трэба 4 косткі. Опа! Затушылі бабра, падбілі, і ён патануў. Вось як гэта працуе. Окей, давайте выкарыстаем яшчэ. Колькі у нас? Раз, два, 2 косткі. Хто ж ведаў, што яно тут такім чынам працуе?
Хопа. Мінус яшчэ бабёр. Робім усё тое ж самае. Всё, косткі скончыліся, адной не хапіла. Адной халера не хапіла. А, слухайте, не ідзе. Яшчэ адзін бабёр не ідзе, так мусіць хопіць, слухайте. О, дык хопіць, глядзіце, хапіла. Выдатна. Нарэшце ўпершыню пашчасціла. This outer gate is huge. I'll need Glottis to open it. Глотіс. Manny, О. I don't know if I like driving over people. They can't feel it, they're dead. You're dead. I wouldn't want to drive over you. That's because you and I, Glottis, are friends. Aw, Manny. І ми пакінулі лес. Hello? Miss Colomar! We're here to save you! Hey, lay off the racket. The whole town's asleep. But I want a drag race! When they get a load of my car, we're gonna be the talk of the town! You're right. We're gonna have to find a good place to hide that road show. Speaking of hiding, I wonder if Mitch is here already. I'm gonna go see what I can stir up. Not a bad piece of real estate, actually. It's got potential. Карацей, мы працягваем шукаць тую паненку, якую згубілі. Але Глотіс хоча рабіць коу. Прышпільны жэўжык. Як? Куды мы можам пайсці? Толькі наверх. Толькі ўгару. Гэта выглядае як прычал. Я нагадаю, што нам тут у нас тут адбываецца паслясмертнае падарожжа, частка якога, як я разумею, абавязкова адбываецца на вадзе. А вось тут стрым скончыў. Ну не халера сабе ты прайшоў, я табе скажу. Моц. Таму што я літаральна на першай жа галаваломцы я зламаўся, таму што мы уперліся ў сцяну і нічога не маглі зрабіць, просто таму што я недастаткова запіксельханціўся і не знайшоў тое, што трэба было знайсці. Увогуле мы не пабачылі першую ж дзвер, ну то бок не першую, карацей дзверу ў гараж, ліфт у гараж мы не знайшлі. Я пабачыў, што там ёсць яшчэ адзін ліфт, акром асноўнага, толькі вось у падказцы. Класіка. Ну, за гэта старыя квесты я і люблю. Яны адбітыя ўшчэнт. Так, тут у нас жэўжык, тут у нас можна пажэрці. Пажэрці і паразмаўляць, і, магчыма, папіць кавы. I hate the way mustard Давай. spouts get all crusted. Дзякую, што завітаў. I have bigger things on my mind right now than condiments. Дзякую. Maybe I should place a personal ad. I tried it, believe me. It attracts the wrong kind of women. Maybe I should place a personal ad. Так, що гэта за жэўжык у нас тут? Вітанкі, вітанкі. This guy looks familiar. А, слухайце, гэта наш першы жэўжык, якога мы яшчэ толькі ў самай застаўцы перад пачаткам гульні накіравалі ў падарожжа. Гэта вось ён. Mr. Flores, I'm ready to take you now. Manny Calavera. Is that you? Didn't you used to be taller? Так, так. А чаму мы сталі там?
Нам сорамна? Во, мы яго накіравалі ў паход з кіем. Walking stick. I'm here to reclaim that walking stick. I broke it over the head of some hideous monsters in the forest. Але той кій зламаўся аб монстра у лесе. What are you doing here? Well, if you must know, it's about my wife. I got word that she passed away not long after I, and that she too was crossing the land of the dead on foot. It is said that all lost souls come to Rubacava, so I came here to wait for her. А, ён чакае сваю жонку. You must love her very much, Celso. Yes, this is true. Of course, she also has all of my money. А яшчэ ў яе ўсе яго грошы. How do you know your wife hasn't gone ahead of you? Oh, Manny. If she had arrived here first, surely she would have waited for me. I'll help you find your wife. What did she look like? Oh, here. I got this from the DOD and made copies to hand out. Isn't she something? She must have been beautiful with skin. Weren't we all? Так, ми шукаємо ввогуле іншую дзяўчыну. Мы шукаем Мерседес Коламар. А, ці паразмаўляем яшчэ. Ці ёсць тут якое добрае месца, каб спыніцца? So, know a good place to stay in town? What's your price range? Somewhere around the high end of nothing. Then maybe, young man, it's time you started thinking about a job. А дзе ўзяць працу, каб зарабіць грошы, каб дзесьці You спыніцца? give me a job here? Have any skills? Sales? Well, that does qualify you for a certain position, but we only have one mop. I'm looking for a woman named Mercedes Colomar. Well, no one's come through town by that name, and you can take it from me. I, too, am looking for someone, so I watch the comings and goings around here very carefully. I'm sorry, Manuel. I've got to get this place ready to open. Right. I'll let you know if I see your wife. She'll be the one asking for her beloved Celso. Праз тое, што ён чакае сваю жонку, ён моцна прыглядаецца да дзяўчын, якія сюды прыходзяць, і нікога на імя Мерседес Коламар ён не бачыў. Окей. Тады... The glove compartment on the bone wagon is full of tiny ketchup and mustard packets, not to mention soy sauce. I really don't need any more. Тады пойдзем куды-небудзь яшчэ. Капец, сустрэлі старога знаёмага. Так, гэта нельга памацаць, нельга. Ох, матка боская. Tourists. Што гэта было? І вітанкі, спадар, дзякую, што нас уратаваў. You gotta watch your step around here, stranger. Rubacava ain't the quaint little port town she used to be. Well, hell, looks like there's a new vessel in town. Pardon me whilst I go check her out. Нейкі халера капітан. Пойдзем размаўляць, знаёміцца? Well, actually, it's mostly stock with a few mods here and there. So, would those be glass packs I'm hearing, or turbos? I've always wanted one of those jackets. Мы раней разглядалі карціну на сцяне, і мы ведаем, што Мэні хацеў бы быць капітанам на караблі. Таму і зараз ён зазначыў, што хацеў бы сабе гэткі жакет. Пінжак. There was this one high-pitched whine it was making
really grating noise, you know? And I searched and searched, but I couldn't find the source of the noise until we pulled in here. Was it the blower? No, it was Manny screaming in the back like a cat tied to a cruise missile. That's a good one. Hola. Hey, Manny, Doc Master Velasco here says he's got a place we can dry dock the bone wagon for a while. Oh, yeah. We can't leave a beauty like this out in the fog, or her chrome will get pitted. Pitted? Did you hear that, Manny? You folks gonna stay in Rubacava for a spell? Ну, агулам так, мы бы былі не супраць. Дзякуючы нашай тачцы, гэты жэўжык не супраць нам даць нейкі прыстанак. I might be here a while. Is there any work in this town? Well, there's lots of work down at the docks, but it's all union work. And I just don't see you in that union. Працы для нас тут не той, каб шмат. How do you get around here with all the mist? When you've strolled these docks as long as I have, Pilgrim, you know where you are by the smell of the sea, by the sound of the lonely foghorn, by the icy touch of the cold, salty air. Wow. Manny, could I have an eye patch? Can I just ask, what is under the eye patch? Because I know it's not an eye. Oh, well, when I was alive, I had an eye patch like this. This one's just for the phantom pain. And that one eye socket used to scream like a banshee when the trade winds blew, so I plugged her. Відавочна, калі ты шкілет, табе не трэба павязка на вока, таму што ў цябе няма вачэй. Але гэта ў жэўжыка, як я разумею, проста гэткая ностальгічны прышпіл. Так. Мы шукаем жонку на імя Мерседес Коломар. We're here looking for a woman named Mercedes Colomar. I'm not too good with names. Did she have any distinguishing marks or a tattoo? Not that she showed me. Well, like I said, I'm as good with names as you are with the fog. Hey, Manny, we were in the middle of a conversation here. Hey, okay. Як я і казаў, калі паразмаўляць з кімсьці цалкам, за гэта даюць ачыўку. Вось як яно тут працуе. Окей. Куды мы яшчэ можам пайсці? Gladys, you gotta hide that car. In a minute, Manny. I'm talking to Mr. Doc Master here. Док-месце. Куды мы яшчэ можам пайсці? Сюды мы ўжо хадзілі, туды мы ўпалі. I think I'll wait for the fog to clear before I try exploring town again. Што ён сказаў? I think I'll wait for the fog to clear before I try exploring town again. Ага. Трэба пачакаць, пакуль туман знікне, каб далей эксплорыць горад. То бок, калі ачыўкі не далі, значыць мы не даразмаўлялі. Трэба павяртацца і даразмаўляць. За гэтага нам ужо ачыўку далі. Maybe I should place a personal ad. I tried it, believe me. It attracts the wrong kind of women. О, All these doors have numbers and pictures of food on them. What's number 22? Lengua. Wow. It's been a long time since I had a tongue. Hey, how do you open these? You wait till we start serving. That's how. гэта будзе адчыняцца толькі калі яны адчыняцца. А калі яны адчыняцца, мы не ведаем. Нам трэба пачакаць ці штосьці зрабіць. Are you sure? There's only room for one. Вось бачыце, мы зноўку, дарэчы, захраслі. Так, тут мы нічога зрабіць не можам. Мы можам зайсці ў кавярню.
До речі, а там далей проход ось тут ёсць? Ды не, здаецца, няма. Мы можем толькі выйсці адсюль. У горад патрапіць не можам, таму што туман, праз які мы зваліліся за межы крану. О, мы можам кудысьці сюды пайсці. Але гэта не тое, каб мае сэнс. Хлопцы, ці вы натрындзеліся, ці не? О, у нас ёсць фотаздымак жонкі таго жэўжыка. Давайте паспрабуем спытаць у капітана наконт яе. Я ўжо забыўся пра гэты фотаздымак. А, і дарэчы, гэта ўсё, што ў нас ёсць. У нас яшчэ быў вогнетушитель, мы яго не цалкам выкарысталі. Ever seen this woman? Oh, if this is the woman you're looking for, take my advice. Forget about her. She sailed out of here weeks ago in a cozy portside cabin built for two. And she wasn't alone. Ага, то бок яго жонка з кімсьці зваліла. How do you know she sailed out of here? I don't believe it. It's a tough break, Junior, but you gotta face it. Here, look it up in my port log if you want it in writing. 6 weeks ago on a Tuesday. Ticket for two, paid in full. I drank the champagne on the bow myself. Hey, Manny, we were in the middle of a conversation here. Hey, okay. Look, I know how you feel, son. Once I lost a very special lady myself. I waved to her from the docks as she sailed out of port, and I never saw her again. What was her name? The SS La Mancha was her name, but don't make me talk about her, because I just can't do. Карацей, бяжым да таго жэўжыка і распавядаем яму горкую праўду. Дрэнныя навіны, хлопча. Celso, your wife sailed out of here 2 months ago with another man. It's all in there. Oh, Manny, is there a greater constant in nature than the treachery of women? Forget about her, Celso. Have you forgotten yours? I'm going after her. You take over my job here. This mop at least will never let you down. О, ми знайшли працю. Will sure come in handy too. Ми знайшли працу, віншую. І ми гэткім чынам правялі год. Нам далі ачыўку прапрацаваць тут така год. Не халеры сабе тут час ідзе. Праз 1 год. Ох, не халеры там город. А у нас новый строй, глядите. Теперь мы не революцион, теперь мы официант. I got a customer asking for you. You know I don't like to mingle with the customers. Well, you may want to mingle with this one. She sounds like your type. Хтось спытаўся про нас. Well, looks like a quiet night in old Rubacaba. Глядзіш, як тут прышпільненька. Турыстычны горад, натуральны. Ну, хто нас тут клікаў? О, і глоціс тут таксама. Manny! Шо? Evening, Lupe. I have to tell you about my new organizational system for the coats. Ну, розповідай.
Bogan come in yet? Yeah, he's down at the casino, probably enjoying his usual lucky streak. Мэні наладзіў справы за год. Ну, відавочна наладзіў. Усё ж такі ён ведае, як весці справы. Ён доўгі час быў найлепшым у Department of Death, пакуль туды не прыйшоў Доміно, наш асноўны канкурэнт, і ўсе найлепшыя кастамерсы цяпер трапляюць да яго, і таму увогуле пачалася гэтая гісторыя. Бо мы апынуліся на дне. How's the flow tonight? We're dead tonight, Manny. Everybody's back home for the Day of the Dead, I guess. Except for the casino. The casino's hopping. Why is it that all the people who don't go home are the same people who just love to gamble? Well, I guess when you've got nothing to go home to, you've got nothing to lose. Hey, we should put that over the door. Everything okay back in the land of fur and fedoras? Everything's in order. It's beautiful. I can't wait for people to come in and try the new system. It's so cool. Want to hear about it? Нейкая новая сістэма, каб вешаць курткі ў гардэробе. Okay, tell me all the details about your new coat-check system. Yay! Okay, I found all these plastic tiles in the back, left over from the automat, and guess what? They all have numbers on them. So what I'm doing is, I give one to everyone who checks a code in and... Manny, you're not even listening to me. I go to all this work organizing your coats, and you don't even care. Lupe. Forget it. Don't pretend to care. No, I want to hear. Hup, no, I'll tell someone else about it. Someone who cares. Please, Розповіді, tell me all ну, about коли your new coat-check ласка. system, really. Don't patronize me, Cal. Think she'll come in tonight? Manny, you ask me that every night. What am I supposed to say? You're supposed to say, yes, I think tonight's the night. Yes, I think tonight's the night that you finally go nuts from waiting for the grand entrance of Ms. Mercedes Colomar. Let's try that again, shall we? Think she'll come in tonight? Yes, I think tonight's definitely the night. Thank you. It's my fault she's out in the woods alone, you know. If you say so, Manny. Okay, back to work. Okay. О! І зноў таки далі адшыўку. Прышпільна. Так, гэта выйсці. Давайте зазірнем да Глоціса. Як тут ідуць справы. Хе-хе-хе-хе. Hello, Manny. Hola. Як ты тут? I guess Gladys is good at anything that uses keys. Quiet night, huh, carnal? Day of the Dead ain't good for business, Chief. But last night, remember last night, Manny? Oh, wait! Карацей, зараз пачынаецца дзень мёртвых. І усе мёртвыя, ну, у дзень мёртвых все мёртвыя ідуць у сусвет жывых. І адпаведна ў сусвеце мёртвых ось казино пустое, а гэта дрэнна, відавочна. What's that you're playing? Oh, this is just a little, you know, love song for a special lady. Sing a little bit of that song, why don't you? Well, I only have this part. Bone wagon. I like it. You think she'll come in tonight? Ooh, my special lady? No, Meche. You know what, Manny? I think she will. I got a feeling tonight's the night. You know, when we leave, I'm actually gonna miss this place. Ah, Manny, why can't we just stay here? We got our fancy club. We got 3 squares a day. Max lets me take the bone wagon out on his kitty track once a week. Plus, we look good in these clothes. Gladys, I can't live in this world forever. It's not where I belong. I've gotta find Meche and help her. Because if it weren't for me, she'd have been on that train a year ago. Okay, Manny. Well, I'll let you get back to practicing. I don't need to practice, man. I'm good. Бляха, нам працягваюць даваць ачыўкі. Карацей, мы тут ужо даволі так прыстасаваліся.
І калі мы будзем вымушаны адсюль пайсці, мы будзем па гэтаму месцу сумаваць. І это не дзіўна, тут выглядае ўсё даволі утульным. Опа, і нас хтосьці чакае. Mechi? Manny, help me. I've been lost for so long. Why didn't you look for me? I did. You ran off. Why? Because you said I was no good. I've been all alone in the world for a whole year. And it's all because of you! Що гэта было? Нейкая халера птушка. Ох, не халеры сабе, гэта ты самы Даміно ухапіў нашу паненку. Ці не нашу, кагосьці карацей ухапіў і паплыў. О, і мы паспелі. Не паспелі. Паненка нас глушанула, невядома навошта. This gonna be an annual thing with you, Manny? Every Day of the Dead, you toss your bones into the drink and I fish them out? I don't plan to be around that long, Velasco. As soon as I find out where that ocean liner's going, I'm after it. Ho ho! That ship's going to Puerto Zapato. That's the other side of the world. Ain't no ships going out that way but the old Limbo here, but... But nothing. If the Limbo's my only hope, then I'm already on board. Well, good luck, son. That's all I got to say. Щось незрозуміле. Velasco is one salty old bag of rope. You should see his wife. Ёсць імавернасць, што пакуль вось гэты год шоу миссис Мерседес, яе ж Мерседес завуць, калі не памыляюся. Карацей, ёсць імавернасць, што Доміно пра нас нахлусіў, ці, што яшчэ горш, распавёў праўду, і ў выніку нас не тое каб шануюць. What's going on in that bottle? A tugboat? This happens to be a perfect scale replica of the SS Lumbago. I'm just having a little trouble getting the walking beam to fit in the neck here. That's funny, because a lumbago is usually more of a problem in the lower back than the neck. Yeah, Nothing. Так. Поплыли? So I'm ready to... On what? On the Limbo, man. Let's go. Manny, the Limbo's not a passenger ship. She's small cargo, son. And every hand on board works. Ну, мы будем працаваць. Карацей, вось гэты карабель, ён не турыстычны, і ўсе, хто на ім будуць плысці, мусіць працаваць. I'll work. What are your skills? Sales and restaurant management. Oh, hey, there is one opening on the Limbo's crew. Yeah? Yeah, it's in the engine room. And your buddy Glottis would be perfect for it. But he'd have to get his own tools. Калі мы возьмем Глотиса, ўсё нармалёва будзе? Okay, if I get Glottis some tools, can we board? He can, yes. No offense, Manny, but there's just no place for you aboard the Limbo. She's fully manned already. In fact, her whole crew's on board, ready to sail at dawn. Except for that one guy. Уся каманда ўжо на караблі, акром аднаго кагосьці. Who's the one guy who hasn't boarded yet? Yeah, well, Seaman Naranja's a little late, but he'll be here before they sail. Наранья. А што, калі гэты наранья ён не прыйдзе? Возьмуць нас. What if Naranja doesn't show up? I can fill his spot, right? Manny, you're not even in the Maritime Union.
I know that, and you know that, but we're two guys who can keep secrets, right? Glottis is exempt, but the captain will ask for your card. And if you don't have one, they'll serve you to the sharks like chum. And what's worse, I'll get fined. That's a tough union, boy, and I don't mess with them. Так, якой працай гэты на ране What займаўся? job did Naranja have? He ran the galley. Aha, restaurant management. Yeah, it's similar to what you're doing now. Except the fish is fresher on the limbo. What kind of tools does Glottis need? Authentic CB equipment only. Authentic CB. Що гэта за прилады гэткія? Where do I get authentic CB equipment? Why don't you ask a CB? Afraid of getting stung? Where do you think Naranja is? Probably home selecting recipes for the trip. So let me get this straight. If I get Glottis some tools, Then I can get him a job on the limbo. and if Seaman Naranja doesn't show up for work, But he will, and I get a Maritime Union card, which you'll never get. then I can sail on the limbo in the morning. Jeez. Карацей, нам I guess so. I'd better go finish packing. You do that, son. Нам трэба. Дарэчы, ачыўку не далі, мабыць, штосьці не даразмаўлялі. I'd better go finish. Як прайсці? Як ісці? Куды ісці? Дзе выйсці? Нам трэба знайсці нейкія прылады для Глотіса, і для сябе трэба знайсці нейкую картку. Нібыта мы марак. Гэта асноўная наша справа на сёння. Нам трэба плыць услед за гэтымі самымі. За паненкай і за доміно. Навошта мы гэта зрабілі? Дзякую, дзякую, паглядзім. Сюды мы прайсці не можам, а сюды можам. А дзе гэта мы? У гэткіх гульнях, дарэчы, была б мапа файна. I'm not sure what I hate more, crowds or cats, but I'm definitely not going near either one today. Мені таксама не падабаюцца натоўпы. Ухваляю. Так, сюды можна прайсці. Далей прайсці нельга. Каточак. Аргана пайшла спаць і не пабачыць каточка. Глядзіце, які каточак. Wow, somebody really Матка liked this cat. боская. Які каточак. Ці можна яго пакласці ў I don't need кішэні? one of those. А я паклаў. І ён, дарэчы, мяучыць. Чуеце? They don't have much use when they're alive, and stuff, they don't have much more. Прошпільна. Так, як адсюль выйсці? Beloved Sandspoof, this regal and majestic feline, was a record holder for speed and a favorite of the crowds here in Rubacava for many years, until her career was suddenly and tragically cut short on the second week of the racing season, when the airship Olivia 1, on its maiden voyage, crashed onto the track mid-race and exploded. Many bereaved fans testified later that before the blimp hit, Sandspoof was in the lead. Капец. Fuchi, that smell. О, It's peor que la вітанки muerte. ВТФ. Вітанки ВТФ, вітанки жевжики. Глядіть, якого ми тут каточка маємо. Wow, somebody really liked this cat. Ці бачили ви калісьці гэткага каточка? Вось я і папаўся. З чым? Дзе? Дарэчы, трымай табе шатаут.
гэта халера пінгвін. Ну вось каточак. Так, як адсюль выйсці? Вось так. Літаральна 10 секунд назад. Ну, не все рейдеры ад ватафакі тут сядзяць. Так, гэта у нас што, дарэчы? Wet foods for winners. А, гэта ежа. Гэта кансервы. Што тут яшчэ ёсць? Гэта у нас што? Это выглядае як бассейн. This cat litter really needs changing. See? This is А, гэта латочак, каточка. Глядзіце, гэта гаўно ў пяску ляжыць. Дзякую, дзякую. Яшчэ раз дзякую за рэйд. Глядзіце, там у нас здаравенны каточак. Тут у нас здаравенная ежа каточкавая і здаравенны басейн з піпец якімі велічэзнымі кавалкамі кацяжага гаўна. Цікава, цікава. І там яшчэ хтосьці, дарэчы, мяучыць, то бок тут ёсць у тым ліку жывы каточак. Не толькі муміфіцыраваны. See? This is why I don't have a pet. Гэта таму, што вось таму я не маю гадаванца. I just can't bring myself to jump in the giant unclean kitty litter. Карацей, Мэні туды не хоча. Ну, магу яго зразумець. І больш мы нічога тут зрабіць не можам у гэтай частцы пакуль што, але відавочна мы сюды яшчэ вернемся. 100%. Можам падняцца сюды. Ах, божухна, гэта што? Hey! Нейкі каточкавы палац. Looks like a great night for cat races. Getting ready for the next race. А, гэта каточкавыя гонкі. Дык пакажыце нам. Што нельга паглядзець з балкону? Алло, я хачу паглядзець на каточкавыя гонкі. Што ў нас тут така? Nobody there. В сэнсе, а з кім мы можам паразмаўляць? Look, I told you we don't have any kitty hats today. What? You have to wait until Tuesday. That's kitty hat day. I don't want a kitty hat. Fine with me. What's your bet then? I don't gamble. It's a conflict of interest for me. Then why did you call me down here? For the friendly conversation. Сяброўскай размовы не атрымалася. Божухна. Пачакайце, мы яшчэ тут не... Можна пайсці сюды, можна пайсці сюды. А вось там у нас балкон. Давайте спачатку паспрабуем пайсці сюды. І тут не дужа зручна ісці. Таму пойдзем на... Sorry, monsieur, but this is the elevator to the High Rollers Lounge. That's where I'm going. It is members only. You must be new. And you must have a VIP pass to come upstairs. Adieu. Карацей, цяпер нам трэба знайсці акром ось гэтага карткі марака яшчэ VIP-картку, каб прайсці туды. Пры тым, што мы нават не ведаем, навошта нам туды ісці. Але туды мы 100% мусім пайсці. Там 100% будзе штосьці цікавае. Лесвіца. Ёсць праход на масток. Не, давайте спачатку на лесвіцу. Хова. Гэта Ева? Well, Manny Calavera, you never come up here to see me anymore. Well, I thought you could use the company with everybody gone for the Day of the Dead. In that case, Manny, why don't you stick around until 6? That's when I get off.
Вітанки, Міхась. Пш. Гэта не Ева. Гэта нейкая Карла. Lot of paperwork. Lot of passengers. Everybody's back home but you and me. Давайте з ёю паразмаўляем. А гэта што? When did you put in a floor safe? That's our new contained detonation chamber in case someone tries to come through here with a bomb. Since when does Rubacaba have a terrorism problem? This town's changing, Manny. It's getting tougher every day. Карацей, тут падземны сейф, у які можна закідваць выбухоўку, каб яна там бяспечна выбухнула. Гэта бяспека ад тэрарызму, карацей. Цікава. Плакат з надпісам LOL. Окей. Давайте паразмаўляем з Карлай. Ля, як романтычна. А гэта пісталет у яе, ці што? Busy night? Hardly. Everybody's gone home for the holiday already. This place is dead and I'm bored, Manny. Bored. Увесь горад пусты, таму што ўсе пайшлі на дзень мёртвых у сусвет жывых. Таму тут амаль што нікога няма. What's the shuttle waiting for? They're just cleaning it, but they're very thorough. We run a tight ship here, you know. Can I try out your metal detector? Гэта What's your sudden interest метал-детектор. in metal detectors, Manny? I'm just a collector. Well, I'll show it to you when I'm on break. How's that? When's your break? Dawn. Oh, that's too late. I'm shipping out tonight. Yeah, right. I've fallen for that line too many times. I think it's time for your break. We could slip in the back for a little drink. You can tell me all about your job, the danger, the metal detectors. That back room's all business, Manny. And so am I. What kind of business goes on back there, Carla? Strip searches. And you don't qualify. Why don't I qualify for a strip search? Manny, I agree it would help pass the time, but we have procedures and rules here. And you never know when they're watching. I can only strip search people when a regular search turns up nothing. Hey, it's worth a try. Ooh, I love this part. Зараз нас будуть обшукувати. Sir, if you will, please place all of your belongings on the security desk. Руки на стол. Oh, you're clean. Rats, Manny, I almost got to strip search you. Карацей, хутчэй за ўсё нам трэба будзе, каб падчас обшуку на штосьці знайшлі. Божухна, як тут усё няпроста. Well, to tell you the truth, Manny, it's your little coat check girl. All that bubbly energy, I just want to strangle her. I've tried that. It doesn't stop her. So, is it time for your break yet? I told you not till dawn. Kind of romantic, though, don't you think? Яна не прыходзіць да нас у кавярню, таму што вось гэтая паненка, якая прымае адзенне, яна фантануе энергіяй, і таму яе хочацца задушыць. Так, дыржабель LOL, я ўжо каментаваў, што тут цікавы плакат. Сюды мы прайсці не можам. Карацей, мы павернемся сюды, калі ў нас будзе штосьці, на што можа адрэагаваць металладэтэктар. Што б гэта значыла? Гэта значыць луль. Ух, матка боская. Гэта той самы дырыжабель, дарэчы. Hey, the new blimp is already in full operation. Let's just hope they fill it with something non-flammable this time.
Як вы ведаеце, раней гэткія дырыжаблі запраўляліся не геліем, а вадародам, які дуже лёгка можа гарэць. І ў выніку яны гарэлі. Таму жарты пра флеймы было ў адносінах да дырыжабляў гэта самае тое. Так. Гэта хто такі? I know that statue's supposed to mean something about justice, but I don't know. Нешта пра справядлівасць. Але нешта незразумелае. Так. Justice. Так можа гэта якая судовая установа? Так, сюды можна прайсці, а прыйшлі мы адсюль. А яшчэ можна прайсці сюды. Божух, на які велічэзны горад. Так, можна выйсці, можна паразмаўляць з кімсьці. Хутчэй за ўсё. Reward offered for cargo stolen from shipyard receiving area, including a large suitcase bearing the initials HL. HL. Гэта хутчэй за ўсё вось гэты якого мы шукаем. Ну, гэта маўпятнік, як гэта лепш назваць? Маўпятнік. Гелія мала, ён і дарагі. Ну так, асабліва тады, калі яго было дужа цяжка здабываць. Зараз з гэтым прасцей трошкі. Ну так, дарэчы, магу пагадзіцца. Дырыжаблі былі прышпільныя, але супер неэфектыўныя па стану на сёння. Only police chief Bogan knows how to get in there. Нейкі паліс-чіф? Jail cell. Then again, he sure taught Glottis a lesson that time. Сюды мы таксама яшчэ павернемся. Божух, наколькі тут месца. Окей, зазірнем сюды. Ага. Late night at the morgue, isn't it, Membrio? Membrio? You know I can't sleep with John Doe's on the slab, Manny. If I don't ID these rose gardens tonight, I won't be ready for the two that come in tomorrow. And before you know it, I'm up to my ass in azaleas. Нагадваю, што тутака у сусвеце мёртвых забіваюць трошкі іншым чынам. Забіць таго, хто ўжо мёртвы, нельга. Але можна ператварыць яго ў клумбу. Таму тое, што вы зараз бачыце перад сабой, гэта морг. Кайфова. І гэта ў нас два нябожчыка. Any leads? I know it's a poor coroner who blames his tools, Manny. But how am I supposed to turn up anything with the equipment they give me? Hey, I had a government job for years, man. I know how you feel. Давайте порозмовляємо. These stews sprouted and no one came down to claim them? Death makes sad stories of us all. Як справи? Business. Booming, unfortunately. More crime every day. And more sproutings like these. Something's happening back in El Morro, I think. And its dark hand is finally reaching us here in Rubacava. Гэта мы вырашылі, што будзем называць гэткіх жэўжыкаў клумбаванымі. Яны клумбаваныя. І іх робіцца ўсё больш і больш, таму што ўсё больш і больш злачынства. What exactly are you looking for? I'm digging for a treasure that part of me does not wish to find. For when I uncover that sad doubloon that tells me who this poor soul is, my reward is not riches, but the chance to make a phone call and break somebody's heart. Of course, Кайфовый with this жевжик. equipment,
The search could go on for some time. Короче, ён намагаецца іх апазнаць. Бабрам, ну, бабры не надта эфектыўныя. Ты паглядзі, як тут прыгожана насамрэч. Can I help? Sure. Grab hold of this leaf right Клумбары, ну... Дарэчы, магчыма, тут сапраўды ў гэтым жарт. I can't do it. I know. I was just testing. How do you do this job? Without becoming jaded, you mean? My secret to happiness, Manuel, is that I have the heart of a 12-year-old boy. I keep it over here in a jar. Would you like to see it? No. Мой секрет у тым, Old Coroner joke. што у мяне я працягваю працаваць на гэтая праца, таму што ў мяне сэрца 12гадовага хлопца. Яно вось там у слойку. Хочаш паглядзець? Усё больш нагадвае горада грахоў ці які яшчэ нуар. Не, гэта ад пачатку быў нуарны нуар, таму што тут дэтэктыўная частка моцная. Але, ну, відавочна, яно нашмат больш іранічнае і стылёвае. І піпец якое жартоўнае. Не ўсялякі нуар насамрэч горад граху. Нуар ён сам па сабе даволі велічэзны кавалак культурнага пласту мае. Неяк я дрэнна сфармуляваў, здаецца. Do you ever worry that your job is getting to you, Membrio? Well, forensic botany is a trying job, Manny. But have you ever spent much time here with a florist? In life, they became florists because they love flowers. But here, a flower is a symbol of pain, of death within death. Their conflicted feelings build and build. And eventually, they become quite mad. Thanks for the tip. I guess I'll send balloon bouquets from now on. Membrio, why do you stay in town? Why don't you head off toward the Ninth Underworld? Manny, you can only search for something for so many years before you stop believing in it altogether. You don't believe in the Ninth Underworld? Why do you think we're all here in Rubacava? Because you're waiting to earn off your time, or you can't afford passage, or... Manny, we've given up. All of us. When you've been here long enough, you will too. Well, don't let me bother you. Always nice to have visitors. Ну. Так, давайте паспрабуем памацаць. Digging through flower beds is Membrio's job, not mine. Я I покопаўся. don't think picking flowers is really appropriate right now. I Мэні. hate to end up like this. Then take my advice. Buy an ID bracelet and wear it always. Wouldn't match my cufflinks. Ах, Мэні. Слухайте, тут супер лёгка штосьці прапусціць. Таму што тут столькі месца. Так, гэта што за... Што за яно? Сюды нічога, можна сюды. Бляха, куды мы? А што гэта? Гэта гатэль? Блакітная дамавіна. Гэта клуб? Crazy. В сенсі crazy. But don't you see? When the government fades away, so will our troubles. Ah, nonsense. We will always need some armed force to fight off the return of capitalism. That sort of fascist thinking is as dead as you are, comrade. When we get rid of all the guns,
that's when people will begin to self-police, and the public opinion alone will keep them from committing crimes. Hola, trust funders. Hey, look who's making the scene. It's Manny Calavera, the up, the down, the backside of the nouveau riche. Beat it, dinner jacket. We're talking about things you wouldn't understand, like truth and beauty. Яшчэ нейкія рэвалюцыянеры. Hi, what's your name? Hi, what's your name? Тут з намі не хочуць размаўляць. Hi, what's your name? Штосьці не надта пайшло. Давайте пойдзем далей. Lola? What are you doing here? This crowd doesn't go much for souvenir pictures, except maybe of Lenin. Shh! Manny, I'm on a stakeout. I'm gonna prove to Maximino once and for all that Olivia's no good for him. Still hung up on Max, eh? Take my advice, Angel. Forget about him. He's a gambling racketeer. Like you. Oh, that hurts, baby. Hey, shh! Here they come. Come on, sugar. How about a kiss for the road? Oh, ick. Don't let me down, Nick. You're a lawyer. You're not supposed to have feelings. I don't, but I know a good tart when I see one. Hey! If Maximino sees that, we're going to end up in matching terracotta pots. Don't be silly. He wouldn't hurt me. He loves me. Manny, at last we're alone. Tell me, how are the bourgeoisie? Fine. How's Max? Oh, Gramps, don't start. Карацей, тут літаральна адбываецца нейкая тыповая гарадская нуарная халера. Асабліва вось дзякуючы музыцы і ўсім гэтым усялякім муткам з фотаздымкамі і здрадамі. І ва ўсім гэтым нам трэба здабыць картку марака і прылады для глоціса. Божухна, які капец. Так, што ты тут робіш з гэтай змеўкай? I'd lay it on you, Manny, but I don't think you'd get it. Гэта небяспечна. Messing around with your boyfriend's lawyer is pretty dangerous. Oh, maybe I was wrong. You do get it. Я непакоюся аб Лолі. I'm a little worried about Lola. That's because she's doomed, Manny. She fell in love with Maximino. That's the one mistake I never made. You think Nick would hurt her? Only if he finds her, and take it from me. He's not good at finding things. Гэта быў, здаецца, трошки не дзіцячы жарт, але няхай. Open mic night seems like a big hit. It always takes those timid souls a while to get up the nerve. Maybe it would help if you went up there and started things rolling. Oh, Manny, read poetry in my own club? That would be like this whole place was just a big temple set up to worship me. А, так гэта яна кіруе гэтым клубам, не халеры сабе. Oh, come. Okay, alive. We slept. Life's just some rapid eye movement. In a warm, cozy bed. Buried, we wake. The flesh dream is over, Daddy. Now that we're all crazy dead. That was great. Yeah, but that's the last one. Little dark in here, don't you think? Dark and cold, like the hearts of men. You know, I'm thinking of buying this place. Really? I thought about buying yours for a while, but then I just decided to ask my boyfriend Max to buy it for me. You can have it. I'm leaving town. Manny, you sound so exciting all of a sudden. Why are you leaving town? I'm
I'm chasing a woman I met once and can't forget. Well, I have a poem I wrote just for you. Pay attention because it's pretty short. Here it goes. Ch ah ah Hey, how about another poem? Okay. Ashes to ashes. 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 To me. To ashes. To ashes. To ashes. To ashes. Ну, слухайте, я б у гэткім клубе нават трошки позавісаў. Yeah, but that's the last one. Well, catch you later, hip chick. Keep practicing that lingo, man. You'll get it. І, до речі, з ёй мы, здаецца, не даразмаўлялі. Well, keep practicing. Відаць, тут трэба яшчэ ў пэўным чынам абіраць гэтае самае, каб размова не хутка скончылася. Інакш яна хутка скончыцца і нам не дадуць ачыўку. Опа-на. Дзень добры. Што тут можна памацаць? Hey, man, you didn't see me put the secret ingredient in these coffin shooters, did you? Relax. Olivia stole the recipe from me in the first place. Yeah, she steals from the rich and gives to me to poor. Яны разбаўляюць вадой з-пад крану. А мы тут навошта? Ухопім мыла. Дык а чаму ты не хочаш забраць? У сэнсе? Навошта яны тут? Гэта што? А, гэта пасудамыйка. Not to sound like a capitalist oppressor, but I have people who do that for me now. Гэта што? These plates are filthy. Брудны I'm not посуд. gonna eat off of dirty plates, and I'm not going to clean them. The sink is full of dirty hookah water. I'm not gonna drink dirty hookah water, and I can't carry it with my bare hands. Ага, то бок, хутчэй за ўсё мы зможам набраць гэтыя вады адсюль, калі знойдзем у вас што. Друбілася. Hello? No effect. Гэткім чынам, з дапамогай гэтай вады мы можам кагосьці вырубіць. Цікава. Looks like it's open mic night. Testing? Testing. Мы можам халеру ў мікрафон штосьці пракрычаць. Памятаеце дыск Элізіум? Вось адкуль там з'явілася гэтая фішка. Што мы можам распавесці ім? Рок-н-рол, паэма, ежа. All right. Who's ready to rock and roll? Maybe later then, okay? Good evening. I like to read a poem. Falling. The cracks in my skull. Inside a dream. Inside a dream. Вітанкі, сіркі, вітаначкі.
in the slaughterhouse of my soul. Scooby-Doo. And forever. Confuse yourselves. The phone is for you. Does he hear? Hear? Woman. Skibidi-bop-bop. Skibidi-bop-bop. The lie. Выдатная поэма атрымліваецца. The darkness. Scooby-Doo. The darkness. Go, baby. Alone. My teeth. Or is it? I am severely touched. Go. Go! The end. Gracias. Muchísimas gracias. Капец, якая поэма атрымалася. Testing. Testing. Anyone out there know where I can find some tools? The only tool in here is you. Yeah, tool of the government, monkey wrench of the man. А, мы яшчэ на ранню шукаем. Is there an Anselmo Naranja in the audience tonight? He's down at Toto's place getting carved. If he's not passed out under a dock somewhere. Hey, can anyone out there help me get into the Maritime Union? Hey, we're into organizing labor, not sabotaging labor. О. Карацей, у іх, здаецца, можна набыць вось гэтыя ID. Ну, в тым сэнсе, што марскую картку, карацей. So what is up with airplane food anyway? Is he trying to be funny? I mean, it's so small and not that good. There's nothing funny about being dead, comrade. Life is pain, death is worse. My funny bone must have fell off in the hearse. Orale, you've been a great audience. Good night, Rubacava. Давайте попробуем до их. So, what did you think of the poem? I liked it. It was sad and beautiful, like my mother. I despised it. It was too short, said nothing to me, like my father. I had no feelings about it. It was aloof and licked itself too much, like my cat, Mr. Trotsky. Божухна. Коммунистичные жарты. Buenas noches, comrades. Hey, Manny, no offense, but we don't have time for establishment types like yourself. What makes you guys think I'm so establishment? You smell like bacon and oppression, man. ¿Qué? Жесть. Мы можем пайсці адсюль. Гэты горад піпец які здаравенны. Мы вось адсюль прыйшлі, пайшлі сюды. І мы яшчэ не хадзілі сюды. А що там адбываецца, глядзіце? Штосьці падазронае. А, сюды яшчэ можна. Окей. Это шорткат. А хто гэта? Гэта там ж капітан штосьці казаў пра пчол. І тут сапраўды пчолы. Я думаў, гэта просто нейкая назва дурная. Гэта сапраўды пчолы. Сур'ёзна. These bees don't seem too busy. Cold one, huh, Terry? Yeah, it's always cold when you're unemployed, Manny. У сэнсе беспрацоўныя. Вы хіба не ў саюзе?
Who's unemployed? Aren't you guys in the union? The union? They don't look after us little guys. They're run by the coppers. And you of all people should know, Manny, that the cops are in bed with the gambling joints. Гэта, мабыць, маецца на ўвазе прафсаюз нейкі. If the union is crooked, why don't you register a complaint? That's a good one, Manny. Did you hear that, guys? He thinks we should register a complaint. Hey, I run an honest joint. We ain't in bed with nobody. What about the protection money? We pay every week. On the nose, through the nose, like an honest place should. See what I mean? This town is just a big conga line of hustlers, all laughing and dancing and scratching each other's backs. Ох, жесть. Why aren't you guys up there working? You don't know the deal down here on the docks, do you, Manny? If you want to get the jobs, you have to pay the unions extra dues. And that ain't cheap. We don't pay, and so they put us on barrel duty. Карацей, каб потрапіць у гэты саюз і атрымаць картку марака, трэба будзе яшчэ ім заплаціць. Бляха-муха, колькі тут усяго трэба знайсці. Why don't you just pay the union off then? We got our pride, Manny. We're straight stingers, you know? Not to mention we just don't have any cash to spare now that we're not working. I mean, it's like a problem where, the solution makes the problem, worse. Like a catch-22? Yeah, wow. I wish I knew words like that. You bees are being exploited. You should do something about it. Yeah, what can we do? We're just a handful of unorganized drones. We don't know nothing about nothing except just how to take it on a chin. Калі вы, хлопцы, не выкарыстоўваеце вашыя прылады, можна я іх возьму сабе? Since you're not using your tools, think I could borrow them? Well, we sold them to feed our families. Then how are you ever gonna work? I told you things were messed up down here, Manny. I told you. А ці можна набыць вашыя карткі? Hey, can I borrow one of your union cards? What, are you kidding? You know how much I had to pay Chow Chilla Charlie to get mine? Божух, на іх гэта таксама не працуе. Магчыма, яны штосьці ведаюць пра наранню, якога мы You guys шукаем. know a seaman, Naranja? Nah, CBs and sailors don't mix. But you're in the same union. Well, maybe so, but some traditions are sacred there, Manny. Карацей, яны не сабруюць. I think you're just a bunch of complainers. You don't know what it's like, man. Every day we come down here, we try and make an honest living. We find out that you gotta be a crooked bee to win down here. He knocks the pollen out of you, man. He makes you weak. If the cops own the union, and gambling's in bed with the cops. Yeah, and then who really runs the gambling, right? Well, no offense, but Maximino is really the big boy in town, obviously. But what is, he gets his orders from some hardcore gangsters in El Mero. Yeah, that fancy cat track is really just a big laundromat, if you get my drift. You bees gotta be strong. Things just aren't the way they should be down here, Manny. It's like the worker bees, they do all the work. But we can't affect it's like the way that things are produced should be controlled by, we should, forget it. I'm just a dumb, hungry, out of work bee. Во, ось гэта была абсалютная праўда. І нам далі ачыўку. What's the buzz, boys? It's bad down here, Manny. It's like we want to control. You bees gotta be easy for. Карацей, у іх таксама нічога няма. Мы абсалютна не прасунуліся у нашых пошуках. Вось зусім не прасунуліся. Мы нічога пакуль што не знайшлі. Але мы знайшлі маяк. Маяк гэта заўжды добра. It's locked. А ён зачынены. Алера.
Сюды нельга, гэта мы да клубу ідзем. Ну слухаць, я нават не ведаю, з чаго пачаць гэты пошукі тутака. Мы, здаецца, яшчэ вось у гэтым напрамку не ўсё паглядзелі, то бок. А не, у гэтым усё. Гэта вось капітан, да якога мы прыйдзем у рэшце рэшт. Адсюль мы пайшлі сюды. І вось тут ёсць яшчэ дадатковыя напрамкі, мабыць. Вось гэта што, напрыклад. This gate only leads up to the Lambada dock, and the Lambada's gone. I've got the lumps to prove it. Гэта, карацей, напрамак да карабля. Але карабля зараз няма. Ох, матка боская, гэтым ідзе. Але прыгоженька, прыгоженька. Мы тады вось так прайшлі, а гэта што за напрамак? Панядзелак з камень. Max's giant cat racetrack. How's a regular guy with 3 roulette tables supposed to compete with that? Добраныч дакамацу. Мы таксама ўжо хутка будзем, мабыць, скончваць, таму што мы заплукалі ўшчэнт. Мы нічога не ведаем. Што тут можна зрабіць? Я гэта разблытваць, у мяне абсалютна ніякіх ідэй. Але вось ёсць яшчэ некае месца. Даволі утульнае. Ох, матка. Гэта нейкая подлодка ці што? Подводны човен. Ох! А шо гэта? Толькі не кажыце мне, што гэта і ёсць той на ранге. These are binders of tattoo designs. They're labeled nautical and nice, and a third one just says, oh, that reminds me. I forgot about my date with Inez. Looks like it hurts. Looks like it hurts. А паразмаўляць з ім. Looks like it hurts. І глядзіце, ён дрынкае бухло. Strong stuff. І я ўжо разумею. But you don't. I killed the pain, turn off my drill, stop working. How about that? No. I can take it. Bring it on, Pops. I'll pop you, sailor boy. Карацей, нам трэба залізь сюды таго бухла, якое вырубае людзей, і гэткім чынам мы яго вырубім. Whoop! I need that. You need to hold still, or I need to strap you down. Ён не дуже добра трымае боль. You need to hold still, or I need to strap you down. Да божухна. Whoop! I need that. You need to hold still, or I need to strap you down. It's Toto Santos, Rubalcava's friendly scrimshaw artist. Так, а тут у нас что? That's one old fridge. Фридж. Not picking that up. Ці ёсць тут што? Здаецца, нічога. A lot of stains for a guy with no bodily fluids. Шмат як гэта сфармуляваць, шмат цялеснай вадкасці ад істоты, якая не мае скуры і мяса ўвогуле. То бок, бачыце, тут літаральна зассаны матрас. It's empty. А, ну зато і цяпер ён не зачыняецца. Hey,
shut door. You slow down my grinder. Very painful. Very painful, eh, Naranja? Like torture. А, гэта ўсё ж такі сапраўды наранне. А давайте паспрабуем адчыніць і адразу адсюль збегчы, каб схапіць бутэльку. He'd notice if I took it. And he's bigger than you. Whoop! I need that. You need to hold still, or I need to strap you down. He'd notice if I took it. And he's bigger than you. When I am done with Naranja here, I am going to tattoo big floppy ears on the side of your head so people will know what a jackass you are. Дык у сэнсе. Whoop! I need that. You need to hold still, or I need to strap Мы you down. ж вырубілі гэты самы. Вось мы яго адчынілі. Заблокавалі. Пабеглі сюды. Yeah, it's me, baby. How'd you know? Who is over there? Don't say that, sweetheart. You know I meant to stop by and... When I am done with Naranja I'm here, more I happy am about going leaving to town every tattoo minute. big floppy ears on the side. Whoop! I need that. You need to hold still, or I need to strap you down. Трэба неяк даць рады з гэтымі дзвюма. Можем мы можем неяк заблокаваць? Не, у нас ёсць толькі коса. Літаральна больш нічога. Put that crazy blade away. No room in here for that kind of thing. Окей. Затое мы знайшлі наранню. Цяпер мы ведаем, дзе ён і што з ім рабіць. Трэба яму падліць у бутэльку ось той таго халера напою. Гэта зразумела. Але для гэтага нам трэба знайсці якую-небудзь пляшку ці што. Hola, Toro. ¿Cómo estás? Not now, Manny. I'm in the middle of something with Naranja here. Looks like it hurts. Нарання ўвогуле не хоча размаўляць. Так, як гэта ўсё разблытваць? Насамрэч абсалютна не ведаю, то бок. Тут столькі шляхоў, столькі трэба паразмаўляць. Столькі жэўжыкаў, з якімі трэба даць рады. Просто жосць. Давайте мы захаваемся і гэтую жосць мы з вами пакінем на наступныя выхадныя. Таму што гэты горад занадта буйны, каб яго паспець разблытаць сёння, таму нават няма сэнсу спрабаваць. Зараз мы... О, каточак. Зараз мы паляцім да каточка. І працягнем ужо на наступных выхадных. Добра-бабраныч. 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 Тихі, тиши. Добра-бабраныч усім. Заўтра у нас за планам зноўку Дарквуд, потым зноўку маляванне. А на сёння у нас запланаванае паспаць. Адразу пасля рэйда да каточка. Велічэзны дзякую усім, хто назіраў за гэтымі прыгодамі. Гульня насамрэч шыкоўная, мне дуже падабаецца. Праходзіць яе без падказак хутчэй за ўсё нерэальна. Але агулам гульня шыкоўная.
Все. Величезне дякую всім. Ляцім.